Раз. Так, усім вітанкі, добрага дзянёчку, гаспадары, гаспадыні, паненькі. Сёння мы будзем працягваць гуляць у Silksong. Нагадываю, што у апошнім разе мы спрабавалі прайсці каралавую башню, і на стрыме гэта амаль што удалося, і я у офлайн вырашыў прайсці, каб можна было далей паглядзець контент, і такім чынам у нас атрымалася здабыць каралавае сэрца. І сёння мы будзем працягваць пабочныя квесты, каб паглядзець яшчэ шмат, што нам падрыхтавала гульня. Так, спачатку пачакайце, трэба вывесці стрым на телефон, каб глядзець, ці ёсць хто-небудзь у эфіры, і глядзець каментары. Так, зараз мы падрыхтуемся і будзем крочыць наперад. Так, што у нас ёсць? Мы таксама былі ў Звонвілі і знайшлі там дадатковыя квесты на то, каб ёсць фатальнае упорства, каб адшукаць булавачніцу у гарах фей. Мы паглядзім, што гэта такое. Таксама у нас ёсць, трэба адшукаць прапаў забытага жука у паточных ступенях, і таемнае сэрца, гэта трэба нам знайсці цела пустоты у Фарлуме, так? Таксама у прошлай серыі, як вы не трапілі, у прошлую серію мы знайшлі дадатковы знак сабе, новы крэст, які квест быў, і гэта крэст ведзьмара ці вядзьмаркі. І гэты крэст, ён даецца, калі у цябе есть такі паразіт, які трэба данесці да такой змяі у панцырным лесе. І такім чынам у нас з'явіўся дадатковы крэст. Будзем глядзець, ці зручны ён у якіх-то выпадках ці не. Так, і зараз я бы хацеў, здаецца, пайсці па гару фей, каб знайсці булавачніцу. Можа, яна нам зробіць яшчэ больш востры клінок. Так, пачакайце. І такім чынам мы будзем крочыць далей наперад. Так, таксама трэба паглядзець па гуку. Ці ўсё добра? Так, усё добра. Здаецца, павінна быць таксама з гукам усё добра. Так, трэба успомніць, як мы можам трапіць да гары фей. Для гэтага нам патрэбна ісці у... Так, ёсць хуткае перамяшанне да пліты, і там мы зможам дайсці да гары фей, таму будзем крочыць назад, каб усё ж такі выкарыстоўваць хуткае перамяшчэнне. А я таксама памятаю, што калі гуляць у верхняй глачэлі, тады можна
хутка так знайсціся сябе ў гэтым хуткім перамяшчэнні, што вельмі зручна, класна. І паглядзім. Так, нам трэба пліта. Так, тут патрэбна, мне здаецца, захавацца, каб калі што мы маглі пачаць з гэтага месца. Так, і будзем тады даследаваць гэтую лакацыю, таму што нам не сказалі, дзе канкрэтна будзе булавачніца, але ж тут ёсць гэты вось момант даследавання. І нам падказвае, дзе булавачніца зможа нас чакаць. Здаецца, гэта будзе на самым уверсе, так? Гэтай гары фей. Калісьці мы падымаліся ў гару, каб атрымаць дадатковую здольнасць на двайны прыжок. Нам зрабілі сукенку больш лёгкай і дадалі туды пуху. І зараз мы можам рабіць гэты двайны прыжок. Так, гэта складанае месца. Так, і вось мы ўжо на першым этапе гэтай гары, і мы будзем падымацца яшчэ вышэй. Так, мы апынуліся наверсе, і я не ведаю, ці згубілі ці мы след нашай булавачніцы ці не. Тут ёсць абазначана булаўца. Таму мы тем верным шляхам, мне здаецца. Таксама вельмі прыгожая лакацыя. Так, куды далей? Ты что, померла, что ли? Як так-то? И что робить? А, ты спала.
Не хотілося б забивати булавочницю, але мені здається, яна заб'є нас першими. Бо попыта у нее более. Это моцный суперник. Угу. Саме было бы добре, мабуть, заховатися зверху, каб не лезть кожны гэты раз на гэтую дуэль. Можна было бы хутка злезці зверху. Но зараз паглядзім. Бо мне здаецца, это не першы і не апошні раз, калі мы будзем з ёй змагацца. Вы яшчэ і чорнымі стрэламі пуляеце. Можна гэтага не рабіць. Так, штосьці не атрымліваецца тут. Сёння таксама восеньскі дзень. Даволі холодна на вуліцы. Так, не будзем будзіць. Спачатку, можа, спрабуем зайсці трошкі вышэй, каб, можа быць, выкарыстоўваць хуткае перамяшчэнне праз гравітацыю. Так, дакладна. Дакладна і прадказальна. Так, не паспеў. Не паспеў. Паспеў. Паспеў, і ці магу я... Не магу. Ну, добре, зараз трэба трохі ўніз. Зараз мы тут, і дзесьці тут ёсць гэтая лаўца тут. Вось, мне здаецца, тут будзе зручней. Будзе зручней, і нават трэба глядзець, як тут
Ну, так даволі хутенько. І знову треба розуміти, як рухається наш суперник, коли треба тут що робити. Як вона кидає уверх булавки і робить хуткі атаки горизонтально, так? Буде хутка діагональна атака, ось вона. Так, ну трошки зрозуміло. Трошки зрозуміло. Можна поспробувати навіть використовувати наш новий крест. Поглядіть, як з ним можна попрацювати. Так само там є ще 3 ячейки, які можна набити з допомогою медальйону. У нас є один, і це говорить об тим, що ще є 2 місця, де ці медальйони можна здобути. Так, і може взяти пчолок у якості атаки. Так, і знову летим. Летим. Поднимайся. Так, это не вельмі складана, ось тут треба больш бути уважливим, коли відбувається гэты стрел. А не было гэтага другого. Хуткого переміщення з атакою. Так, это я недобре використовував лікування. Так, ну можна ще поспробувати хуткі удари використовувати. Возьмем слешера. Ні, техніка 2 клинков, мені здається. Ну, трошки призвичайлися. Да і так. Ну, пакуль вельмі дрэнна знайсці гэтую сейф-зону, але ж можна выкарыстоўваць не для атакі той момент, калі яна дашыць до нас
АК отвлекаться. Миясия, Нерат. Будем спробовать еще раз. О, улетела. Ось гэты момант можна было выкарыстоўваць для лекаў. Так это что, я уже другая стадия пошла. Так, это вельми великая атака. Что еще мы можем поспробовать? Миясия, Нерат. Поспробуем диагональную атаку використовувати. Было бы яшчэ вельмі файна, ці можем мы атакаваць знізу. Для гэтага трэба больш высокі дэш. Пожалуйста, позвоните сильно. Так, перерыв. Перерыв.
Не, химия было. Ти що підглядувала? Нет, я просто... Мне две посылки можно оставить, да? Мгм. На одну оставить. Так, ну ми притягуємо. Да? Ми притягуємо, тоді мікрофон є ж. Так, ну з крестом. З діагональною атакою, мені здається, трошки лепій. Худший. Спробуємо ще раз. Ренка Кере. Accladore. Так що у нас на кончниця. Так, летим. Летим. Поваява. Так, нам треба тебе перемогти. Так, тут не зрозуміло як. Ти ще даш. Ти можеш робити 3 даші, так? Ну, це зауважено.
Или в правильный час натискать на дэш. Тады можна пазбегнуць гэтага крэст удары ворага. І здаецца, мне гэта не вораг наш, а уже нейкі сябр, але ж мы робім гэтую дуэль. Patelula. Ay, Dios. Трошки не бачно поза экраном, что она збираецца рабіць. Вельмі шмат повых гэтых удараў. Ці будзе трэці, будзе. У нас першы раз атрымалася зрабіць ёй нокдаун. Так, трэба стратегію прытрымлівацца наша, і все будзе добра. Вот яна яшчэ акумулюе гэты моцны удар, што вельмі незручна. Не трэба ко мне падыходзіць з такім моцным ударам, калі ласка. Так. Ну, будзем яшчэ зараз спрабаваць патрошку. У нас штосьці атрымліваецца з кожным разам. Я, Мерат. Ay, Dios. Ну ты бок. Ну, ще раз. Так, не самый вдалий момент.
Так чомусь ёсць нейкія непалады з гукам. Не ведаю, ці ў мяне гэта, ці на струме таксама. Зараз паспрабую перашарыць. Чомусь загубіўся сігнал з гукам, але зараз все добра. Працягваем далей. Летим. Летим. Миясия Мерат. Матка боска, навошта гэта было рабіць? Чаму нельга зараз просто такі без гэтых булаўчык, без гэтых дашаў просто даць перамогу, трэба гэта заўсёды пакутаваць. Так, тут вельмі хуткі таймінг бываецца. Так, трэба было б дадаць больш дынаміцы. Четвертый раз ты так... Ты что так? Маешь час вабіць. Так, ну гэта было моцна і балюча. Трошки не хапіла. Мы ж таксама можем хутенька рухацца. Это же четвертый раз был. Не подыходь. Не-не-не. Добре, что знайшоў піку, каб мяне вярнулі на арену. Лишь гэта не дапамагло. І вось мы тут, і вось мы на тым жа месцы.
Нават прамым дашам можна было бы пазбегнуць яе гэтай прамой атакі. Было бы ўсё добра, калі б яшчэ нос не часаўся. Ну, гэта было дакладна не сюды. Яшчэ раз? Яшчэ раз не будзе. Маглі і дараваць. Не трэба. Не падыходзь. Мы ведаем, што гэты удар вельмі моцны. А можаш ты зрабіць вось так, так. Так, ну. Ще ближэй да перамогі. Позаява. Так, ну гэта было балюча. Гэта я ўвогуле прапусціў. Спрабую, можа, больш атрымліваць здароўе, можа, так будзе. Лепш. Позаява.
Было б добра адлікавацца, но для гэтага яшчэ патрэбна несці шмат удараў. Не, не падыходзь, не падыходзь. Так, спробуем згуляць акуратна. Ну, гэта было хутка і небяспечна. Ох. Ты можешь у землю трапить? Поваява. Ну что, потанчим зноў? Так, не спешаемся, все добро. Так, перший нокдаун. Не спешаемся. Робім свае справы, чамусьці не ў той бок. Зноў атрымалася. Гэта было небяспечна.
Так, потрапила. Тут не вельмі было зручно. Так было добра бы атрымаць хелспойнты. Так жме мяне. Не спяшаемся. Пагэтуль. Не подходь. Не подходь. Ой, вельмі хуткая гэтая атака і чамусьці не хапіла трошки. Не хапіла пікселя. Hallelujah.
Так, ну гэта вельмі добры пачатак. Мы наўпрост паспрабавалі, калі будзем агрэсіўна атакаваць ці дасць гэта якія-небудзь плады, але ж мне з гэтым босам, мне здаецца, гэта не працуе. Наступным разам паспрабую адзець гэты пояс, можа з поясам было бы болей. Hallelujah. Чекаем. Що ж так недалеко? Перший нокдаун здійснили. Скільки у тебе булавок у кишенях?
Ох уже гэты хуткі напрыг. Так, хаця другі нокдаун. Може зараз треба трошки додатковую альтерерію забачить. Что, отрымалось, что ли? Renka quiere. Benny Frank. Kadastama. Miasia Nerat. Поваява. Так, емблема ордена булавочниці. Скорочаю время подрихтовки до сфокусированного удару. Так, зрозуміло. Acladore. Miasia Nerat. Patelula. Ты ще намікаєш, що тут є щось, що можна знайти. О, гэта цікава, гэта в самом серці. Ну, серце гэта десь посередині, здається. Ну і самае цяжкае гэта знайсці гэта ўваход, так? Так, ну, паспрабуем, можам, калі мы тут прайсці яшчэ раз паглядзець. Можа, мы знойдзем гэты дадатковы секрэт. Ці пра той секрэт, ці нам распавядае, дзе мы былі ўжо. Серце гори. Цікаво. Цікаве назирання. Ну, поглядім.
Може, дзесьці на склоне ці ёсць які-небудзь момант цікавы. Так, там знаходиться чалавек-жучок, які робяць маски. А дзе ж тое сэрца? І вось ми тут, і вось ми тут. А ну може я направо от гэты праводось гэтую як бы пячору. Ну, по описанию здаецца, што гэта пра гэта. Калі мы не знайшлі. Цікаво, цікаво. Магнета, магнета. Ну, мы знайшлі штосьці цікавае тут. Будзе яшчэ якийсь платформер, так? Цікава, што гэта? Што гэта?
Так, а ты можешь не взрываться? Может, мне не купить здоровье? Было б яшчэ цікава зразумець, куды тут цалкам увогуле рухацца так. Угу. Так, спешаемся, спешаемся. О, вітаночки усім. Я, може, знов не побачив, як ваші справи. Мені здається, на стрими Ембліралів проходите Death Stranding, так? Як вам гульня цікава? Може, калісьці буде час так само паглядзець. Не гуляў ні ў першую, ні ў другую частку, але ж, здаецца, Кадзіма так вельмі натхняльны сусвет і вельмі цікавы сеттинг. Так, а мы тут прошлые разы вчора былі ў каралавай башні, а уже сёння мы знаходзімся у гары фей. Кадзіма падступны сёння здзівіў. Цікава. Так. А ў Сілсонг мы тут спрабуем, мы выканалі квест з булавачніцай, гэта дадатковы квест у гэтым актым трэцім, каб калі ты яе перамагаеш, яна дае дадатковую прыладу, каб хутка скрачаць время, час гэтага моцнага удару. І яна яшчэ намекнула нам, што тут ёсць які-то таямнічы праход да якіх-то дадатковых таксама, я не ведаю, што будзе рэвордам гэтага платформера, але ж мы знайшлі гэты таямнічы праход з дапамогай гэтага гарпуна ўверх. І зараз спрабуем да яго трапіць. Так мне захацела са мной сябраваць гэтая апошняя пчолка. Так, ну гэта пэўным чынам артхаус сярод гульняў, не для кожнага, але паспрабаваць мо і варта.
Ну так, здаецца, артхаусы гэта вельмі цікава, мне здаецца, што не просты з якім-то сваім вайбам і сваімі думкамі. І трэба, мне здаецца, у такіх гульнях яшчэ шмат часу, каб парэфлексаваць, што адбылося у тых артхаусных гульнях. І гэта, мне здаецца, цікава. Так, мы здесь памерлі, зараз паспрабуем яшчэ раз. Так, у нас 8, а тут уже зима. У нас есть пуховик. Ці зайсці на вікі гульні і прачытаць, што за халера зараз адбылася, ну... Так, ну там яшчэ можа шмат інтэрпрэтацый, думак, дакладна, мабыць, сам аўтар толькі ведае, што ён хацеў данесці, і можа ён так праз шмат гэтых слаёў завярнуў, што нават шмат розных ідэй гэта у сябе нясе. Калі штосьці незразумелае, звычайна ты ідзеш на YouTube, каб хтосьці растлумачыў. Ну і той момант, які, калі ты хочаш даведацца, можа, нешта больш і глядзець іншыя меркаванні. Так, мы у той ці бок, ці мы ішлі, мне здаецца, не ў той. Так, ці магу я вярнуцца яшчэ раз? Калі нават ведае, бо часам яно незнарок так зроблена, што трактуе як сябе хочаш, правільна адказу няма. Ну так, здаецца, што для кожны знойдзе штось для сябе асаблівае. За гэта можна зайсці на сабразіць гульні. Але асцярожна з процігазам. Прывітанне, вітанкі. Міхась Гарэза. Так, дакладна. На апошні каментар. Так, ну, з Хілсонгам тут прасцей, але ж таксама тут не вельмі зразумелы гэты сюжэт. Цалкам што, дзе, як адбываецца, і ты ўжо урыўкамі разумееш, што гэта сусвет і што тут, як тут все працуе, але ж, мне здаецца, трэба было в першую частку сперва згуляць, каб больш кантэксту атрымаць. Тое прыгожа. Так. Так, нам куды? Нам далей вверх. Тут, здаецца, самы моцны вораг гэта пікі. Абысці бы гэтыя пікі. Так, усім лёгкай працы.
першай часткі толькі пра саму Гарнет можна больш даведацца, толькі здаецца. Так. Ну, я не гуляў, я не ведаю, але ж можа калісьці першы Hollow Knight трэба будзе прайсці. І можа у галаве гэта ўсё зложыцца. Так, і вось мы тут. Так, з астравліцамі, калі ўсё навокал паспрабую тебе забіць, ад кракадзільчыкаў да змеяў да гіганцкіх павукоў. Тут гэта ўсё як-то больш пачварыўся, яны больш якія-то прыгожыя, прывабныя, не такія, здаецца, страшныя, чым дакладна ў нашым сусвеце з гэтымі гіганцкімі павукамі змагацца, а потом спаліваць цэлую хату, так? Так, гэта акт 3 ужо. Я не ведаю, наколькі ён вялікі. Ну, кажа, што вялікі. І яшчэ мы ўжо атрымалі першае сэрца караля каралавай башні. А зараз выконваем дадатковыя квесты, каб трохі тут разбавіць гэтыя пакуты з босамі многачасовыя. Мне зараз здаецца нават, што платформер не вельмі нават лёгкі. Але медытацыйна, мне здаецца, можна гэту гульню прахадзіць. Толькі ў другім, так. Ну, мне здаецца, там шмат цікавага і шмат складанага. У другім акце было гэта, што я памятаю, ёсць там, я не ведаю, будзеце спойлеры ці не, можа не трэба па босах ісці. Не трэба, не кажа, не буду. Ёсць там цяжкія босы, і цікава, што там шмат чаго трэба даследаваць, каб як-то себе зрабіць жыццё трошкі прасцей. Так, нам уніз. Главное зноў не прапусціць гэты шлях сюды. Такие уи ляцім. Ну, можна было і без шапоў, мне здаецца, тут. Ну, амаль што. Так, ну мы залезлі. А колькі гадзін ужо гуляеш? Мне здаецца, калі быў... Мы калі прайшлі гэты другі акт, там быў гэты
тайм, і гэта было 100 часоў, 111, здаецца. 100 часоў, калі там ёсць одна канцоўка, есть яшчэ праход у гэты акт 3, 100 і 111 часоў. А зараз, мне здаецца, будзе каля, можа, 120 часоў. Што я не ведаю, для гульні гэта шмат ці не, но час, калі глядзець па 8 часоў працоўны дзень, гэта сколькі дзён? Амаль 14, там, можа, 15. Ну, так, паўмесяца, так? Як працоўны, як на заводзе. О! Холодно. Так, а можна ці я як-небудзь тут пройду без пашкоджанняў? Всяго ў 4 разы больш. Ну, здаецца так. Мне здаецца, калі часоў менш, тады і можа і скіла больш. Але былі там ворагі, якія знатна ў мяне кровушкі папілі. І часа, мне здаецца, даволі шмат забрали, так. Так, вельмі мало здароўя. Мне здаецца, паўсці яшчэ вельмі высока. Можна, калі ласка, мне як-небудзь, каб ты не ўзрываўся тут і заставаўся, не? Не хочаш так рабіць. А вось тут. Так атрымалася. Так, это какие-то ад'еўшыеся уже маленькие. Так, тут можно было наверх. Так, 4 гадзіны апошнюю суддзю калупаў. Так, а мне здаецца, я нават даже глядзеў. Міхась, я нават, наверное, глядзеў, мне было цікава, вось как гэтага суддзю. Я, наверное, заходзіў на твой канал. Колькі ў тебе часу гэта зойме, таму што ў меня таксама гэта займала вельмі шмат часу. Калі прыблытаешся яшчэ, мне здаецца, самае гэта незручнае босы, калі тебе патрэбна яшчэ шмат там прабегчы так да няго, там, ну, па лакацыі гэта займае час, і гэта трошки табе замінае час, настрой, каб біцца. Вось, і суддзя гэта так, гэта, мне здаецца, адзін з складаных босаў, калі ў тебе няма шмат прылад, здольнасцяў, тебе трэба быць там максімальна сканцэнтраваным, каб не патрапляць, ну, ўсё гэтыя пасткі, якія ён там вабіць. Да яго ўсяго адзін вораг перашкаджае, так. Но калі ты уже перамагаеш, тады ўжо у тебя такі бадзёры настрой, што ты зможаш яшчэ паглядзець шмат контенту. Гэта, не ведаю, гэта можа пачуццё увогуле у ўсіх гэтых гульнях. Это 2D, як бы, усіх, можа, Dark Souls і гэтак далей, але ж, ну, цікавае пачуццё. За гэта, можа, мы і любім такія, я не ведаю, хардкорныя платформеры,
з босами по 4 плюс гадзіны. Калі ты не вельмі шмат пакутваў, такі вярніце мае грошы, так? Так, ну тут мы вельмі хуценька прайшлі. Нават захавалі здароўе. Так, нам тут уверх да гары. Мы ідзем. Мы ідзем, і нам бы туды, вот сюды, каб быць больш бяспечным становішчы. Так, а тут разумець, як бы з гэтымі крысталамі павайбіцца. Ну, тут можна з гарпуном. Калі добра выкарыстоўваць. Так, дайце пролезьте мне сюды. Оп. Так, і вось мы тута. І вось мы тута. Зараз будем плясаць. Такі магутны, такі вялікі, а я такі да цябе і не трапіў, а ты самаліквідаваўся. Пусціце мяне, калі ласка, наверх. Так, ну, трошки здароўя атрымалі. Так, пошчекотали пяточки. Не сюды. О, і спачатку. А, на рывок можна яшчэ па сцяне паўзці, ну. Здаецца, што так. Я чамусьці... Мне гэта не вельмі атрымліваецца, так. Так, якая кнопка? А, угу, вось так, вот так. О, мне здаецца, тут было бы добра, ёсць яшчэ ж прылада, якая прилипае тебе до сцяны. Можа наступным разам паспрабаваць яе дадаць. Так, мне не зразумела, кудысьці тут далей. Ці... Не бачна увогуле. А, ну вось тут у правы бок. Так, ну мы змаглі. І що тут у нас? А, ну кусочек маски, так. Ну, было бы, конечно,
вельмі здорага, калі мы знайшлі яшчэ 2 часткі. Ну і гэта вельмі круто, што мы знайшлі гэту, таму што тут, мне здаецца, не вельмі і гэта проста было гэта зрабіць. Так, ну галоўнае зараз... Так, пачакайце. Заўсёды трэба правяраць сцены, бо бывалі моманты, калі штосьці захоўвалі, калі ты ўжо штосьці знайшоў, і там, мабыць, было штосьці яшчэ, і ты прапусціў, і ты павінен зараз яшчэ раз. А чаму апошняя маска іншая? Апошняя маска іншая? Бо я не ведаю, я нават не заўважыў, можа быць, якая яна зараз. Маеш на ўвазе рэльеф сам у маскі? Можа, яны мянялі сам гэты арт заўсёды. А, на здароўе. А, апошняя гэта вот... Гэта такі, мне здаецца, мы знайшлі дзесьці такое прыстасаванне патрэскавшаяся маскай. Factured mask, мне здаецца, па-ангельскай там гучыць. Яна дазваляе атрымліваць гэты урон крытычны, і ты не паміраеш. Я нават не памятаю, дзе яна была знойдзена, таму, калі тебе цікава, мне здаецца, у акце другім можна гэта парэсёрчыць і дазнацца, где гэта знайсці дакладна. Каб я не спойлерыў тут. Ну, вось я атрымаў, я не ведаю, можна было заўважыць, што я не памёр, так? Дакладна тут, і было бы добра, мне здаецца, где-нибудь памерці так, чтобы я потом забраў гэты свой какун, але ж там уже няма гэтых бусінак, тому што я аднойчы не дайшоў. Таму у гэтым кокане не вельмі шмат ужо сэнсу. А крытычна гэта які? Мне здаецца, калі цябе нават у 2 хелспойнты б'юць, тады маска гэта трывае, яна разбіваецца, і тебе застаецца яшчэ адно, як бы, яшчэ адзін хелспойнт. Але я магу памыляцца, но мне здаецца, гэта як-то так працуе. Так. Вось, ну, даволі зручная вещь, калі ты ўжо з босам б'ешся, тады яна трохі цябе працягвае жыццё. Да, без кокану толькі палова пулькі, но ты можаш памярэць у якім-то другім более зручным месцы, каб яго забраць. І мне здаецца, ну, кокан трэба захоўваць, калі тебе бусіны гэта, ты там назбіраў бусіны шмат, і ты такі ўжо там, не знаю, 1000, 1500 бусінов ты назбіраў, і тут потым ідзеш да якога-небудзь маруднага боса ці у такія вот платформеры, каб штосьці забраць, і тады ты, ну, у чоткі гэта не перагнаў, ну і тады ты змагаешся і намагаешся захаваць гэты кокан, каб не згубіць гэтыя бусіны. Прасцей яшчэ раз памерці. Вось, я таксама лічу, што калі ты ўжо там бусіны свае, которые назбіраў і не перамацоўваў чоткі, згубіў, то тады ўжо мае сэнс проста дзесьці памерці, і тады кокан вернецца. Ну, мы паспрабуем хутенько его
вярнуць. І калі не атрымаецца, тады пойдзем далей выконваць дадатковыя гэтыя квесты, што нам далі. Гаспадыні булавачніцы у нас уже атрымалася его выканаць. Яна нам нешта даравала. Дадатковае прыстасаванне. Так, і мы нават частку маски яшчэ атрымалі. Так, навошта я кінуў гэтую штучку. О, так ён тут. Ну добре, зараз робім ногі. Робім ногі. Так, а чакайце, я ж... А налево тут... тут налево мы былі. Пласт магнетіта. Так, ну навошта? Можна было, может быть, гэта таксама штосьці з гэтым зрабіць. Ну, мы будем памятаць, можа нават... Ну, як памятаць? Заўсёды, калі штосьці хацелі здесь знайсці, потым гэта з галавы просто-напросто улетало. Я заставлю тут метку на всякий... Так, і на выход нам патрэбна. А, тут ёсць гэты... вораг з усветом. Так, столькі там попадала рэшткаў, а мы се згубілі. Так, як на парашутику будем зараз падаць униз. Ну, толькі не на шипы. Так, а что тут у нас есть? Есть. Ничего нема. Так, ну мы зараз у сейф-зоне. Погуляем на чтобы пощастило этому нашему конику. Так, и заховаемся. Заховаемся и поглядим, что у нас по додатковых квестах яшчэ засталося. Трэба адшукаць прапаўшага, заблукаўшага у бяду жучка па точных ступенях. Точных ступенях звонкага пуці. Звонкі шлях. Звонкі шлях, штосьці знаёмае. Так. Ну, можна выкарыстоўваць хуткае перамяшчэнне да падточных ступеняў. Там будем шукаць гэтага жучка. Так, а тебя я ведаю, не? Ты кто? А, ты будешь нам показваць, куды ісці? Нічога сабе. Я такога раней не бачыў, но гэта вельмі... Так, пачакай мяне. Бачылі такога сябра? Мне падавалася, што ты згубіўся. Пропащий гармонт. А, так это ты, так, гармонт, які на своем, так это твой конник, так? І ти з глузду з'їхав. Ну все, я зрозуміла, що відбулося тут.
Ну, можна было і як-то больш, я не ведаю, з хлебам, солью сустракаць, а не ўсё гэта вот. Так, а ты па 8 гадзін у дзень стрыміш? Ну, бывала і такі дзень, калі па 11, але я гэтым не хвалюй, не гаржуся. Звычайна хацелось бы вот стрыміць нават па 4 гадзіны і заставаць час, можа быць, на якую дадатковую там яшчэ гульню. Пакуль зараз думаю пра гэты скедулінг, як гэта зрабіць больш карысна. Калі там, дзе гуляў нават 11 гадзін, гэта быў такі медытацыйны час, калі там быў, мне здаецца, вельмі складаны вораг. Но я не раю нікому столькі гуляць. Таму пасля гэтага, мне здаецца, трошкі губляецца жаданне працягваць. Так, я пакуль у отпуску, і мне здаецца, што пака ёсць час, можна такім нейкім заняцца. Мне здаецца, калі выйду на працу, будзе меней часу і менш часу на стрымы. Да пабачэння, Пурбай. Добрага дзянёчка. Рада быў пабачыцца. Так, і шкада дзеда, да, і дзякуй, Міхась. Здаецца, што і хацелось бы таксама на твой стрым трапіць, паглядзець. Мне здаецца, шмат яшчэ што было не адкрыта ў акце другім мной, і можа якія-то моманты таксама падчапіць. І добрага цябе дзянёчка. Так, ну, пойдзем гэтага дзеда вызваляць далей. Ну, будем разумець, як рухаецца, што адбываецца, як з табой змагацца. Ну, зараз чорныя плямы, яны самыя небяспечныя. Ну, у дзядковым квесце павінна быць не так складана, але я не ведаю, ці будзе гэта на самой справе так, ці не. Так, можа, што-небудзь мы зможам праз які-небудзь эксперымент паспрабаваць. Змяніць, можа быць, крэст. Паспрабаваць, можа, новы крэст ведзьмара. Што, каб паглядзець, што гэта такое, ці варта гэта выкарыстоўваць, ці не. Гэты двойны удар вельмі хуткі. Так, а як адбываецца лікаванне? А, гэта не лікаванне, так. Не то ціск, не тая кнопка. Так, ну яшчэ раз тады.
Так, я бы хотел поглядеть на лікаванне. Ну, так я ще і не поглядел на гэта лікаванне. Хотелось бы поглядеть. Так, ну дед моцный. Дед моцный, дед имба. Пуляет он. Ага. На лікаванні вельмі трэба шмат. Вельмі блізка да ворага падхадзіць. Мне здаецца, гэта вельмі зручна, калі шмат ворагаў і яны на цябе нападаюць у якім-то радіусе. Можна паспрабаваць пайсці за ахотніцай. Ахотніца гэта хто у нас? Драпежнік? Ці не драпежнік? Нават не хапіла сілкаў, каб зрабіць гэты моцны прыжок. Так, ну, будзем спрабаваць не трапляць гэты чырвоныя плямы, і трэба яшчэ раз паглядзець на паводзіны. Так, ну калі ён маша палкай, гэта яўна не трэба да него гэта паходзіць. І трэба навучыцца праз гэтыя чырвоныя стрэлы праходзіць. Так, тут мы... Можа гэтай стрэлы можна адбіваць, а можа не можна. Так, калі я гаварыў, што у дадатковых квестах боссы павінны быць не вельмі складанымі, то забудзьцеся, гэта я слусіў. На самой справе гэта не так. Калі з булавачнай было прасцей, то з дзедам, мне здаецца, будзе вельмі марудна. Так. Маленькі прыжок можа нас тут выратаваць. Так, ад гэтага трэба кудысьці адходзіць. А вось гэты момант, калі можна біць дзеда. Ну, гэта вельмі недастаткова. А чаму? Не было палекавання. Так, ну, гэта імба. Гэта імба, гэта буду пакуты. Так, тут мы уже спрашаемся.
Може ти допоможеш як-небудь твоєго сябра вирятувати? Так, ну от у який момент тут треба пригати? Так, вивчаємо поводження спочатку. Бо коли ми не будемо ведати, як гэта контрить, то тоді у гэтым сенсу немає увогуле. Так, а що робить магнетитові кубики? Мені цікаво. Що тут є ще ось корисного? Так, ну худкое ликование покуль застанется тут. Можно взять какой-то кристалл. Ну и погнали наших городских. І ще раз вивчаємо. От треба спробувати як-небудь. Так, тут можемо. Може хутенькие вот такими хутенькими ударами дається не вельми дренно. Ты так не пробежишь тут. Так, надо поспробовать, может это клинком можно парировать. И еще раз добрый вечер. Угу. Все мне разбил, все мне побил, весь меня. Я покуль не зрозуміло, як тут. Вельми некомфортно. Так. Ну, гэта трэба страніцу браць, таму што вельмі хутка ляціць. Не збіваецца, гэта не збіваецца. А калі не збіваецца, тады, здаецца, трэба бегчы на больш дальнее
дальнее расстояние, каб трапіць паміж гэтымі лезвіямі. Так я адышоў, але я ўсё роўна атрымаў по галаве і так вельмі моцна б'е, што нават не хапае здароўя. Можа, мы і не павінны з ім біцца, бо ён вельмі моцны. Можа, яму пагуляць на іглачэлі, можа, яму будзе лепей. І ён нас пашкадуе. Відаць, што не. Бо я не ведаю, як тут прыгаць. У гэты маленькі. Можа просто адбегчы. Максімальнае расстаянне. Можа, калі я начинаю гуляць, трэба перабегаць у другі бок. Ну, гэта цікавы босс. Цікавыя рухі. Нават што мы пакуль не разумеем слабыя месцы. Задзяўбаў па самыя гланды. Можа, тут трэба з аднаго боку ў другі бок отак от рухацца вакруг яго асі. Можа, у гэтым ёсць сэнс. Таночки. Вось я тут. Тут я атрымліваю, але ж калі вокруг яго асі прыгаць, можа, трэба шмат лікавацца. Вось так як-небудзь. Ну, нават першы нокдаун мы здзейснілі зрабіць, ну, можа быць, у гэтым ёсць сэнс. Зараз паспрабуем яшчэ раз. Тады трэба павялічваць колькасць здароўя, каб можна было аднавіць, і старацца вельмі шмат рабіць удараў па ворагу. Не спыняцца.
Так, ну калі ён далёка, то нават можна тут і адпачыць. Так, не узгадаў бок, у які гэтыя плямы палятуць. Можна паспрабаваць страніцы, каб больш атрымліваць здароўе. Сілка. Так, а што нам? Тут нам не патрэбна. Больш узяць нечага. Я бы гэта не браў. І можа взяць гэта люстэрка, таму што у вельмі блізкім радыусе мы спрабуем аднавіцца. Можа таксама гэта будзе наводзіць якісь-небудзь дэмэдж. Так, ну гэта не добрае месца было, каб... Вось як-небудзь вось так, калі рабіць, можа мы сможам хуценька его забіць. Ну, таксама мы, здаецца, не будзем яго забіваць, мы хацім, каб ён аднавіўся свой гэты. Так. Вот. І нават калі ён падпрыгивае, распрацоўшчыкі зрабілі так, што ты не атрымліваеш пашкоджанняў, што наводзіць нам на думку, што так патрэбна і гуляць. Трымаць гэтую стратэгію. Так, ну гэтыя удары зверху трэба налаўчыцца, каб іх рабіць больш упэўненымі і серыйнымі. Ну, палкой можно было и не махать. А нет, тут не разбил. Разбил ликование. И незручный дед. Ну, тому мне падабаецца саунд, што тут заўсёды трэба выключаць галаву, каб разумець, калі ты хочаш не сильно пакутаваць, не моцна пакутаваць з боссамі, тебе трэба трошки разумець, думаць пра тое, як з кожным боссам можна трошки хутчэй яго перамагчы, калі разумець. Ну, здаецца, калі тебе пашчасціць.
Ну, эта палка мне не падабаецца. Можа, з гэтай палкі, калі ў Машы трэба адбегаць на якоісь расстаянні. Можна паспрабаваць зрабіць больш хуткае лікаванне і больш шмат лікавання. Може, палку пропустили. Нас сдолбал этой палкой. Так, треба различать гэты удар палкой и трохи адбегчы. Ну, может, это не самая добрая стратегия. Вже так відбігати може. О. Можно было так и не моцно не бить. Так, что у нас есть еще? Есть у нас что-нибудь еще, что нам может допомогчи? Можно попробовать еще парирование включить, але мы не вельми часто гэтым карыстаемся. І можа спрабаваць павялічыць радиус атаки. Так, ну мы тут уже спешаемся.
Спробуем еще раз. Так, ну тут есть момент, калі ён яшчэ падыходзіць медленно. І гэта можа быць шанец для лікавання. А сіняя гэта калі мне даруюць так удар. Звычайно. Так, адыходзім. Трэба, каб ён падышоў. Трошки ад'еліся. Тут, як заўсёды, потрапілі не туды. Цікаво, скільки у нього яшчэ фаз. Хваль. Калі там будзе 3 хвалі, то на другой можна спрабаваць кідаць пчолак, каб яны давалі больш дэмэджу. Так, мы тут адбеглі, мы малацы. А тут чамусьці у нас не атрымалася зрабіць гэтае комбо. Ще одна стратегія може бути у тим, щоб не підходити занадто близько до гэтага ворога. Спробувати прямий удар. Так, ну гэта ўжо зусім. Все, он ідзе. Такі, ось так. Атакуєш. Так, гэта ти цякаєш, тут треба було підпригнути. Калі бежаць на суперак, не на суперак, ці на суперак, у бок гэтай стрэлы, то так можна пазбавіцца яго дэмэджа, можа быць, тут трэба бежаць наперад, калі ён так крычыць.
О, калі бежиш наперад, тады не атрымліваеш пашкоджанню. А тут прям у гэты бок. Гэта ўжо другі нокдаун, і можна выкарыстоўваць пчол і яшчэ можна гэтыя всякія прылады таксама. Ну як ты так трапіў, ну? Ну что, мы перамаглі? Мы перамаглі. You finished? That was great. Я спадзяюся, ты не помер, а толькі адпачываеш. Таму гэта будзе вельмі сумна. Мне штосьці далі, ці я паблытаў? А яка узнагарода была? Ніякой? Ніякай не было? Ці што? Так, ну пойдем тады да Звонвіля, можа там на дошкі будзе які-небудзь парад. Так, захаваемся тут. І да Звонвіля. Я нема больше загадаў тут. Нема бусинок. Да, Фенестра. Ведала бы яна, што гэта праз нас весь гэты мір, сусвет парушыўся. Было бы цікава даставіць жидкий лак, тому што ён якийсь незвычайны. Дайце мне здагадацца, што гэта зноў так, гора фей, і гэта мастер масак. Ну, мне здаецца, што мы можам туды далезці. Круценька. Паспрабуем гэта зрабіць.
Як нам трапіць да... Так это яшчэ далей, гэта трэба праз харавыя пакоі, Разумела, але гэта ж вельмі небяспечна. Што ў нас? Трэба было змяніць гэтую здольнасць, гэты крэст, таму што зараз патрэбна будзе карабкацца праз гэтыя бутоны. Так, і куди нам далей? Нам далей налево. Можна не спяшацца, таму што любое пашкоджанне яно прывядзе да таго, чаго мы згубім. Тут нам толькі 3 пашкоджання дазваляецца зрабіць. Трэба быць вельмі уважлівым і вельмі асцярожным. Так, ну мы ідзем. Ну і гэта не як з мяскам, што мяска трэба час, а тут здаецца, што ты можаш пакрыху ісці да сваей мэты. Но маглі б і зрабіць гэта шлях меней марудным, меней вялікім. Так не хацелось бы біцца з гэтым хлопцам і дзяўчынкай. Нам патрэбна ўверх. Нам патрэба ўверх. Мы все крочым наперад, і нам не патрэбна ніякая бойка тут. Хацелася бы жыць дружна, па-сяброўскі. Так, где-то была тут пастка, мне здаецца. Але ж я її не бачу. Ужо. Цікаво. Так, і ось ми тут. Нам патрэбна да пліты. А гэта на уверх, так? Калі я не памыляюся.
Які ти собака. А чи могли бы вы это як-небудзь уничтожен лак? Ну, так, ну гэта будзе вельмі складанае месца, каб прайсці. Так, нам патрэбна будзе зноўку... Зразумела. Так, не сюды. Вярніце мяне у абратку. Так я узванвілі, так? Тому што я гэтым перамяшчэннем карыстаўся. Ну, яшчэ раз тады. Гэта будзе спакойнае падарожжа, калі мы будзем спрабаваць не трапляць у якія-небудзь беды. Мне здаецца, калі мы дабярэмся да гары фей, тады будзе занадта прасцей там прайсці платформер, і мне здаецца, там будзе ўсё добра. Таму самае складанае будет прайсці харавыя гэтыя пакоі за шмат ворага. Так, мне не патрэбны быў гэты ліфт, але дзякуй. Будем зараз спускацца ўніз. Так, ну, гэта было не патрэбна было рабіць. І яшчэ таму, што гэта двайны... Ну, добра, што гэта зараз адбылося. Двайны удар. Так, ну, тады будзем ведаць, што лепей ўсё ж такі пазмагацца з вось гэтымі бутонамі, каб не пашкодзіць гэты лак, які нам даравалі на дастаўку. Полетели. Так, а у меня еще одно жыццё. Так, і зноў гэта пастка. Ну, калі гэта зрабіць акуратна, тады можна будзе там палекацца на лаўцы.
Так, з другим так само позмагаліся і павінна быць прасцей. Павінна быць прасцей. Так, тут просто прымаем здароўе. Так, ну вось мы уже тут. Мы уже тут. Лак трымаем, ніякіх пашкоджанняў. І ідзем далей. Ідзем далей. Тут мы ведаем гэты шлях, можна трохі прабегчы, паскорыцца. Тут можна было таксама выкарыстоўваць гэтыя нашы падкоўкі, якія дазвалялі нам бегчы хутчэй. Так, можна тут прысесці, але не ведаю навошта. Вельмі асцярожна. Так, тут няма ніякіх ворагаў, тут вельмі лёгка, павольна. Акрамя только гэтага ветрыка. Крочым наперад. Так, абяжалі гэтага ворага. Прабеглі сюды. Зрабілі гарпун. Тут нікога нема. А там каралы, так? Пескі і карака. Нам не дапаможа прайсці праз пескі карака. Мы ідзем далей. Тут былі раней такія вялікія шасцярёнкі, якія маглі нас забіць. Зараз чамусьці гэта адышло кудысьці. Знікла. Мы карабкаемся уверх. Так, і тут нас дзесьці забілі. Тут караван. Ці магу я хутенька пазбегчы, калі ласка. Так что если я пройду далее сюда, может тут будет больше безопасно. Так, і здається, ось, якщо наступним разом нас не тримаються, то лепей ісці ось у гэты бок, каб не потрапіць до тых чэлікаў. І зараз стаіць выбар, куды нам ісці далей. Пойдзем праз левы бок. Не, мы не павінны выкарыстоўваць капсулу. Будзе тут бяспечна. Ну, як бяспечна? Ну, я бы не сказал.
Потому что я прыгнул вниз. Так, ну если ось так. Ось так як-небудь спрыгнуть, тады можна тут было абысціся з гэтым. Так, ну вось, мы уже на пліце, тут павінна... Ну я не ведаю, гэта ж новы апокаліпсіс, катаклізмы. Так, ну мы тут хутенько пробегли. Так. Что нас чакае далей? Мы не спяшаемся, каб не потрапіць на якога-небудзь ворага. Так, нам патрэбна ўніз. Ці далёка нам уніз патрэбна? Так, сюды. Не сюды, яшчэ ўніз. Там хтосьці задрымаў. Што? Таксама не сюды? Зразумела, трэба ісці ўсё ж такі. Чаму там паказвае, што можна прайсці? Я не памятаю, што там была дарога. Мы тады ідзем куды? Мы ідзем сюды? Не сюды. Тут уже высока. Вось сюды. Ну там, я ведаю, што там вельмі... Так, гэтага не трэба рабіць. Ось гэты удар. А, так тут ёсць. Тут ёсць гэты... Ну добра, што тут ёсць. Гэты лаз, калі ты праходзіш паміж ворагамі. Так, і... Вось гэты... платформер, так? Ну, я не ведаю, тут будзе амаль без адной памылкі, так? Трапіць, і яўна не праз левы бок ісці, трэба ісці наверх, і зверху там ужо за гэтага мастера масак трапляць. Так, пачакайце трошки. Невялічкі перапынак. Дверь. Ну, как находит. А я ему завжди ставлю 5 лайков. Положение. Ну, Євгеній нам поштовки, так, дослав.
Да, заўсёды пасылкі прыносіць. Так, ну мы вярнуліся. Так, і зараз пойдзем гэты платформер. Атрымліваць праз яго асалоду. Так, а я гэтага не чакаў, што там яшчэ будзе чорны гэты жнец. Мне гэта не падабаецца. Што мыльца? Да, запасна. Не трэба было так пастаўляцца. Ну, яны зрабілі так, каб пашчакатаць нашы нервішкі. А за сённяшні стрым мы ўжо тут шмат у гэтай лакацыі бачылі. Так, ну мы малайцы, гэтую частку мы прайшлі. Яшчэ застаецца сюды. Ох, это было вельмі блізка да фейлу. Так, ну вось мы тут. Вось мы тут, і мне здаецца, што можа быць гэта не самае. Так, ці патрэбна на новых мірах, я не памятаю. Можа нам не патрэбна? Не, нам патрэбна. І вось сюды. Вот сюды. Ай. Так, ну мы на фінішнай прамой, здаецца. Не зусім, канешне, але вельмі хвалююся. Будем спяшацца, будем вось так перамяшчацца, каб не трапіць на розныя рэчы нам не патрэбныя. Вось гэта былі цвяточкі. Ягадкі наперадзе, так?
Трошки не хапило, але ж мы все ж таки дошли. Мы молодцы. Hironare. Ці будзе тут дадатковы квест, мне цікава, таму што гэта як-то ад... А, няма нічога больш. Ну, 650 бусінак, гэта таксама вельмі добры вынік. І... Ой, прабачце. Прабачце яшчэ раз. І такім чынам мы можам яшчэ раз, а мы павінны зараз пайсці гэта перарабіць у якія-небудзь бусіны, каб не згубіць наступным разам, так. Такім чынам хуценька рухаемся на выхад з гэтай лакацыі гары фей. Як нам зрабіць гэта больш хутка? Ну, здаецца, тым шляхам, якім мы шлі, калі знайшлі гэтае сэрца гары з нашай масачкай. Так у меня уже няма лакаў, а гэты фантомны эфект яшчэ застаўся, што я не павінен атрымліваць пашкоджанняў. Нумеркі на-на-на-най, на-на-най, на-на-най. Выберемся з гэтага холоднага мира ці не. Можа позмагацца за рэшткі? Колькі рэшткаў тут дае? 16, ну... Гэтага хопіць. Ну і хуткае ляценне, летаванне ўніз. Не сюды. Не сюды. Так, і вось мы тут. Вось мы тут. І так, і куди ми? Хутке переміщення у Звонвіль, каб переробити бусини у чоткі ці ажереллі. Зараз я зрозумів, що можна було одразу тут опинутися. Ну, як ёсць, треба пам'ятати, що ёсць хутке гэта переміщення з любого месца до гэтага нашага броненосца. Так, переробим. Это наше ж...
наши бусинки. Ну, можно еще рэшки взять, как не згубить. Так, і што у нас яшчэ засталося? У нас засталося яшчэ... Так, паглядзім, ці ёсць... у них штосьці новае нема. Це звычайныя гэтыя пасылкі. Так, я не памятаю, ці патрэбна, ці знайшоў я што-небудзь для гэтай мадамы. Якую-нибудь гістарычную рэч. Здаецца, што не. Глядзім яшчэ так запіс о том, што ушоў булавачнік Плінні. Што за вялікая чаша, мы не ведаем. Так, і у нас ёсць яшчэ цёмнае сэрца. Что эти тела пустоты у розных месцах Фарлама, тела пустоты. Мне здаецца, што гэта тое, што кідаецца чорнымі плямамі, так? Ці можна хутенька отыскаць і пацвердзіць гэты. І нават уже одну пляму мы знайшлі. Ну, яны кажуць нам, што каб мы даследавалі увесь свет, так, і я спадзяюся, што гэта не толькі там 12, а іх зашмат. Ідзем, вось тут одна. Тут вельмі моцна б'юць. Можа, патрэбна было захавацца. Спрабуем захавацца. Гэта що такі? Гэта пастка? Можна было не патрэбна гэтую пастку не рабіць? Разработчики, нават распрацоўшчыкі ведалі, што я пайду захоўвацца, і таму мне зрабілі такую пастку, потому что я быў не готовы да бойкі. Так, можна было змяніць што-небудзь. Страніца, зрабіць нажніца. Что у нас по приладам? Так, ну, здаецца, вельмі патрэбныя рэчы мы ўзялі. Добрый вечар. Уже с тобой бачилися мы. Поспробуємо одразу з гэтымі хлопцамі позмагацца трохи. Каб рушыць далей.
Так, ну як гэта ты цёмныя сэрца, так, вось то другая была, і яшчэ патрэбна будзе знайсці і звярнуць увагу на яшчэ 10 іх, так? І што, мы згубілі, здаецца, кокон, так? І добра, што мы перагналі бусінкі. Добра, што мы перагналі бусінкі. Таму што, ну, там заставалася, канешне, 40, але ж мы змаглі расчысціць тут шлях. Можна яшчэ раз паспрабаваць з гэтым чорным пазмагацца, можа ён дасць болей бусінак. Так, гэтыя нашы кубики шчасця адпрацавалі. Ну, 20 гэта норм. 20 гэта норм. А куды мы ідзем? Ну, мы маглі проста на гэтую ахоту звяртаць увагу. Я бы яшчэ можа пайсці на хуткае перамяшчэнне і схадзіць у звон Віль, каб можа паглядзець, можа там ёсць яшчэ дадатковыя квесты, каб не ісці на асноўны. Паглядзім, як яно будзе адбывацца. Так, нам у гэты бок. Можем тут прысесці. Так, і пайсці, куды пайсці ў першы алтар, каб паглядзець на дошку заданняў, ці ёсць ли там яшчэ што-небудзь цікавае. І калі гэта не будзе, тады працягнуць выконваць асноўны квест. Buenera. Oh, Benventra. Так, тут что-то есть. Есть боль, муки и неузгоды. Боль покуты. Так, не зразумела, аб чым гэтае заданне, але кажуць прыйсці ў якоеś месца, каб паглядзець, і гэта будзе нават, мне здаецца, які-то, что за стена цитадели, вернитесь на стену цитадели, что находится рядом с с катакомбами. Стена на сцену. Так, ну там у нас есть где, куды ісці. Так, з катакомби можна пройсці. Мені здається, праз катакомби буде зручней трапіць.
Так, а ось цёмная гэта матэрыя, якая нам надо, там цёмная душа. Пачакайце, перайдзем справу да апошняга, до конца. Так, яшчэ адзін ёсць, так што гэта за новыя ворагі. Это какие-то сектанты пришли. Я бы подликовался бы. Так, а ці могу я просто прийти? Прийти, как меня не забили. Угу. А тут я не пройду, так? Хотел не потрапить, все ж таки потрапил. Так, а где мы? А, мы у Званвілі. Так, ну тоді знову на алтар. Знову на алтар і знову у катакомби. Полезем. А у тебя есть что-нибудь? А ты могла бы звязать мне бусины, так? Ну, это было добра, калі гэтая мысля, думка прыйшла бы раней. Regina Fora. Так, тут мы хутенько заховаемся и пойдем далей. Пойдем до стены. Якісь моцні хлопці. А чему ты так прилетел сюда? Тебе ж никто не звал. Тебе никто не звал? Кудись збег. Кудись збег, а нам потрібно не ў гэты куточак, а сюды. Kåsan
Так, это какие-то сектанты вот тут пришли. Или один сектант. А, ты живые? Так, мне хотелось с тобой биться еще раз. Леш. Ну, здається, нема вибору. Так, і знову треба розуміти, як рухатися, що робити. Чекайте. Так, ну паглядзім, атрымаецца ли у нас перамагчы гэтага боса. Гэтага... Гэтага суперніка сёння. Так, пакуль не зразумела. Може, возьмем страницу.
коли не зрозуміло, як він рухається. І куди тікати. Спробуем проанализовать его ходы спочатку, а там будем вырушать. Ну ось треба, наверное, чекати, коли буде ось гэты шанец. Так, ну это вельмі складана. Пакуль што. Угу.
Так, ну гэта не вельмі зручны крэст для гэтага боса з дыяганальнай атакай. Можна паспрабаваць, што яшчэ мы можам паспрабаваць. Можам паспрабаваць, можа, ведьму выкарыстоўваць, каб зрабіць двайны удар і шмат, но мне здаецца, каб адвесіся не будзе хапаць статичнага момента у ворага. Не дазваляе, акрамя што акрамя выкарыстоўвання драпежніка, не драпежніка, а блукальніка, стараніцца даблукаць. Што наконт хуткай? Хуткай атакі? Не складана, але здароўя не хапае здароўя. Ці можам мы чымсьці пажертваваць тут, але ж тут вельмі добра, вельмі якасна выкарыстоўваецца гэты крыстал. Ну, яшчэ раз паспрабуем.
Потім будемо думати об зміні стратегії. Так, приберем. Это возьмем. Что мы возьмем? Я бы взял леки. Ось так. Так, спробуємо ще раз. Спробуємо ще раз. І треба, коли він робить цей віхар, 3 удари ми маємо потрапити. І це давало би нам шанс на то, як не отримувати пошкодження.
Так, що робить емблема? А ти хутко можеш атакувати так. Так, ну штосьці па складанасці гэта павялічылася, мне здаецца, з першага разу, калі быў гэты наш танцор. І я пакуль не разумею, як, дзе знаходзіць гэтыя зоны, акрамя
верхнього удару з клинком.
Так, ну знайшлося гэта акно, дзе можна нашмат сілка атрымаць і верагодна сябе зрабіць добра. Так, я бы хацеў узяць, можа, вось гэтую і вось гэтую две рэчы. Зараз паглядзім. Чому прям тут? Так, ну мы полетели на другую фазу, калі зноў гэтыя гейзеры ляцяць да нас.
Як треба хутко рухатися. Не траплять під гэты бомбочки. І так само не траплять під гэты. Ось гэты. Попіць подо мной заўсёды. Вылазіць. Так, яшчэ раз, што там ёсць у нас? Хуткае лікаванне.
Так, ну мне здається, треба трошки відпочити. Всім дякую, що були на стріми. Здається, я не ведаю, може бути офлайн ці у запису мені удасться розмагатися з гэтым тробіум, але ж дякую всім і всім доброго денечка і побачимося у наступних стрімах. Всім пока і до побачення.